я з табой не сустракаў, не рассякаў вяслом азёрнай хвалі і толькі ў хваляванні скуб рукаў, калі цябе да дошкі выклікалі. Здавалася, што бачыць увесь клас, калі у твой бок глядзеў я незнарок. Каб аб сабе напомніць лішні раз, па пяць заўваг я зарабляў на уроку. Што стала ты мне нейкаю другой, баяўся і сабе прызнацца ў гэтым. Ды ўсе чамусьці нас з табой на кніжках плюсавалі без сакрэту. Ну а калі кіламетраў за два дамоў з аднавяскоўцамі ішла ты, як крыўдна мне было, як я злаваў, што каля школы наша хата. Гады прайшлі, у кожнага свой шлях. І апынуўся я не ў роднай хаце, з усмешкай палахлівай на губах я сніў цябе ў студэнцкім інтэрнаце. І вось нарэшце на лястах шасці прызнаўся я табе ў сваім каханні. З трывогай заказную апусціў і атрымаў адказ. Тваё маўчанне. Дамоў прыехаў, кажуць, трэці дзень грыміць твоё вяселле. Я ж не веру. Вянок з гароха хочуць мне надзець сябры, як адстаўному кавалеру. Хай надзеюць, мне невялікі страх. Я з гора нацягну з кілішка троху. Ды пасядзім з табою у вянках, твой з красак палявых, а мой з гароху. Хай снег гадоў асядзе ў валасах, хай будзе мне хоць 5 разоў па 20. Усмешкай палахлівай на губах ты школьніцай мне будзеш усміхацца.